Гучыць пытанне, усяго хвіліна на адказ. 6 блокаў, якія ахопліваюць самыя розныя тэмы: мастацтва, культура, кінематограф, музыка. Гульня адрозніваецца ад звыклай нам штодзікалі фарматам, але папулярнасцю карыстаецца не меншай. Это форма, которая сейчас, наверное, популярна у подростков. Это своеобразная такая игра, в которой включены и вопросы, и какие-то музыкальные видео, обращения к ребятам. Я считаю, что эта игра очень полезна для нашего подрастающего поколения. Она развивает, учит наших молодежь и в то же время знакомит с историей. Стартавалі квізы сярод актывістаў БРСМ, потым ініцыятыву падтрымала піянерская арганізацыя. Інтэлектуальнае развіццё моладзі, пачуццё каманднага духу – галоўныя задачы. Московский район города Брест, активисты БРСМ недавно разработали квиз по столетию БССР, и проводился данный квиз во многих регионах Брестской области. Это было очень популярно среди молодежи. Молодежи понравилась данная форма работы. Мы, конечно, сейчас проводим квиз и среди пионеров, и подобного рода мероприятия запланированы. Піянерскі квіз разлічаны на падлеткаў 13-15 гадоў, хаця пытанні далёка не самыя простыя. Некаторыя з удзельнікаў ужо паспрабавалі сябе ў іншых інтэлектуальных гульняў і маюць невялікі вопыт. У нас уже был опыт, мы участвовали в таких конкурсных программах, как «Что, где, когда», также занимали там призовые места и участвовали в таких масштабных уже конкурсах на области. Дарэчы, барацьба сярод каманд пачалася яшчэ восенню і сабрала больш за 12 тысяч піянераў. Цяпер ужо лепшыя па выніках абласнога тура 13 лютага пакажуць свае веды на рэспубліканскім этапе піянерскага квіза.